У папярэдніх серыях Бамсы і горад злодзеяў. Злодзеі схавалі цукеркавы цягнік у горадзе злодзеяў. Аднойчы злодзей, заўжды злодзей. А Міхаліна вырашае пайсці з катом Янсанам і мышанём на дапамогу Бамсе. Мы пройдзем не паўз яго. У гэты час Бамса, Чарапашка і Скочак спрабуюць прайсці пад замкам троляў. Бамсе і горад злодзеяў. 6-я серыя. Ладно, усе тут? Так, так. Усе ўзялі ўсё, што трэба? Так, так. Усе схадзілі ў туалет? Так, так. Помніце, гэта гістарычны дзень. Злодзеі зноў бяруць уладу. А як лепш жа ўсё гэта паказаць? Красці, красці, так. Ведзьма. Адчыніць браму. Мы рушым рабаваць і красці ўсё, што толькі хочам бачыць, як камусьці страшна, вось сапраўднае шчасце. Все, што нам даспадобы, у кожнага мы забяром. Цацкі, цукеркі, печыва і, вядома, ром. Ром? Што гэта? Не ведаю. Рэйнард прыдумаў словы, проста спявай. Мы рушым рабаваць і красці ўсё, што толькі хочам бачыць, як камусьці страшна, вось сапраўднае шчасце. Все, што нам даспадобы, у кожнага мы забяром. Цацкі, цукеркі, печыва і, вядома, ром. Здаецца, мы знайшлі сакрэтны тунэль. Тролі ўцякаюць праз яго ў выпадку, калі іхны замак захопяць. Што гэта? 2 тунэлі? Адзін з іх мусіць весці на той бок. Калі пойдзем ім, мы ў бяспецы. А калі мы пойдзем іншым? Верагодна, ён вядзе проста ў замак. А туды, сябры мае, мы зусім не хочам трапіць. Але як уведаць, каторы нам трэба? Думаю, я ведаю. О, не. Гадзіннік ежы і сну Чарапашкі кажа, што цяпер час спаць. І тут нічога не зробіш. Цікава, ці чуў гэта хтосьці? Паспяшаемся, Скочак. Пэўна, нам у гэты тунэль. Бамсы і Скочаку было нялёгка, але тым часам у вёсцы было яшчэ горш. О, не! Памажыце! Злодзеі вярнуліся і рабілі дакладна тое, што ім сказаў Рэйнард. Кралі ўсё, што бачылі. Памажыце! Гэта была найгоршая ноч у гісторыі вёскі. Ніхто не мог перашкодзіць дурным злодзеям рабіць усё, што яны хацелі. Нават канстэбль Каск не мог іх спыніць. Гэй! А? Что? Тупые тролли!
Мышаня, кот Янсен і Міхаліна разам спрабуюць прынесці Бамсе волат-мёд. Міхаліна абавязкова хацела ісці, бо нельга сядзець дома і нічога не рабіць, калі тату трэба дапамога. Асабліва, калі цябе зваць Міхаліна. Кот Янсен узяў след Бамса і ягоных сяброў, і яны ўтраіх рушылі ў дарогу. Ратуйце! Што нам рабіць? Што нам рабіць, яны за намі? Трэба бегчы хутчэй, альбо знайсці, дзе схавацца. Я больш не магу, Бамсе. Я больш не магу, Бамсе, я больш не магу, Бамсе! Мы мусім скочык. О, не, не, о, не, мы ў пастцы. Што рабіць, Бамсе? Што рабіць? У наступнай серыі Бамса і горад злодзеяў. Як Міхаліна плануе абысці троляў?